Слухай, апошняе, з чаго я выпаў, гэта ад таго, як дзядзька Егор, а.к.а. Камбэх, умее крычаць. Ну да. Ён мне паказваў якраз гэты кавер, калі тут ноччу. Гэта кавер? Калі ён перепеў гэта кавер? Ну так. Кавер-пераклад, я не ведаю. Ну так, карацей, ідзіце на YouTube Анібелу. Конкуренцыя, да, Музмане, калі ласачка, ідзіце. Так, там... Егор крычыць палепей. Так, там каманда Анібелу запісала... Ніякага дызрэспекта Музмане, малайчына дзяўчына. Запісала кавер на Рамблінг. Гэта опенінг 4-го сезону, калі я не памыляюся. Так, і там. Мне вельмі падабаўся арыгінал. Вось, і калі я ўключыў гэты кавер, я такі, вау, дзядзька Егор, а ты так можаш? Я адразу яму напісаў, тыпу, скінем MP3. І ён мне скінуў, я зараз час ад часу просто ўрубаю сабе. Цікава, чаму яны на... Да, Егор, калі глядзіш, чаму вы на Spotify гэта не заліеце? Ну, слухай, ён жа да Анібелу не имее ніякага дачынення. Ну і што, просто сам трек можна заліць. Спытаю каго-небудзь. Да, можна заліць на Spotify, чаму не, няхай это... Знойдзецца пару вар'ятаў, якіх Вадзім і я, які буду гэта слухаць, чаму не. Пару вар'ятаў, нічога сабе, там мне падаецца база. Не, слухайце, вы калі зайдзеце просто паглядзець, колькі збіраюць опенінгі на Spotify розных анімэ, там просто, блядь, там такія лічбы, ну, там просто, бля, тыпу по 10 лямаў праслухоўванняў на месяц прылетаем, это вау просто. Так, будам крыху хутенька. А чаму мы хутенька? Таму што на нашым Патрыёне выйшаў прэдчастка асноўнага падкасту на 40 хвілін, а на дадзены момант за акном 20 гадзін 16 хвілін і да, мы пасля працы. Да, трэба неяк паспаць, напрыклад. Так. Я, дарэчы, да таго моманту, як ты прыехаў, я спаў. Я прыехаў з працы сёння, лёг спаць, прачнуўся, і ты прыехаў. Так. А што у нас яшчэ? У нас яшчэ... Oculus Rift. Не, у нас яшчэ... Oculus Rift не існуе, Oculus Quest. Oculus Quest, да. Гэта па-першае. А па-другое, Вожыку забанілі тэлеграм-канал, і ён стварыў новы тэлеграм-канал, падпісвайцеся на новы тэлеграм-канал. Трэцяе, мой родны гук. Зараз вы можаце заданаціць майму роднаму гуку ад $10, атрымаць пасля пераклад мультфільму Німона. Гэта тыпу sci-fi рыцары. Неяк так можна назваць. Але да гэтага тут акцыя, блядь, 2+1, як у бедронцы. Белапалякі, зразумелі. Я такі, што? Да гэтага... Я такі, цо? Да гэтага перакладу вам яшчэ будзе пераклад «Піратаў Карыбскага мора». Так, ужо рэлізнуты. Я ачмурэў ад таго, што ён ідзе 2 гадзіны 40 хвілін, бо я думаў, што «Пірат Карыбскага мора» там цягнуцца, ну, не ведаю, 1,5 гадзіны. Да, я збіраюся іх паглядзець на Окулусе якраз. Ну вось, і яшчэ Камрыб Дэдпула. Камрыб, дарэчы, нармальны цалкам. Нармальны, але я такі, не, я буду чакаць. Я таксама пачакаю, я не буду глядзець. Мне просто зноў-такі, калі Егор прыязджаў, ён мне паказаў частку вось гэтай закуліснай працы, як ён сводзіць, як яму прысылаюць гэта на гучку. Канешне, это настолькі іншы сусвет для мяне, разумееш, што я такі, вау, вы гэта так робіце. Вельмі моцна прафесійна. Гэта, ну, канешне, вельмі ўражвае тое, што яны зараз робяць, і гэта... Я сёння зненацку зайшоў у Твиттер, і там, блядь, прям нейкая спрэчка была наконт таго, што нехта там пераклаў Безумнага Макса. Фурыёсу. Да, і там нешта накшталт таго, што тыпу, бля, там... Расейшчына. Не-не-не. Ну, абы не было расейшчыны, неправильно перакладі. Не форма, а хорма. Гэта Чубака, ну, господі. Чубака є Чубака. Чубака заўсёды будзе Чубакай. Вось. Чубака заўсёды будзе... Ніякага дызрэспекту, ці што? Толькі жарты, пацаны, все добра. Что ты хвалюешься, что тебя отменить у Твиттере? Так меня уже отменили, я ж педофил, ты забыл. Ну это пинский кошек только тебя отменила. Тебя отменил? Я не ведаю. Карацей, что у нас? Oculus Quest. Дякую, дядька Борода, за тое, что... Я, дарэчы, до конца не разумею, ці даў ён мне яго просто ў карыстанне, ці падарыў. Бо я ему написал, колькі з мяне, а ён такі, ніколькі. Атрымлівай задавальненне. Мне гэта хуйня нахуй не трэба. Ось я не ведаю, ці трэба яна яму. Можа ён потым у адзін момант мне такі, ведаеш, пасярод ножкі.
Вадзім, Высылай. я ў Вільні. Над ложком Я ў такі. панарах. Табе пізда. Дзякую, што спаліў, дзе я жыву. Да, то так ніхто не А ведаў. хто ведаў? Усе, хто до нас прыїджаў піць Ніхто. безалкагольны Два віскі. чалавекі? Да. А, да. безалкогольны віскі прыязджаў піць адзін. Не, чаму двое, яны ж двоіх прыїджалі. А Такая ўвогуле наш нас троіх. не слухаю. Ну і ладно. Ну. Затое грошы на Patreon заносіце, галоўнае. Можете нас не слухаць, галоўнае заносіце Ну, так- грошы на Patreon. Карацей, Oculus Quest. Другая ревизия у меня. 64 гигабайты. Ну, у меня Full 128. Ну вось, нахуй не патрэбна гэта 128. Я фильмы туды пампую, не Бля, выдаляю я так просто. само і А што табе перашкаджае выдаліць фільмы? Мне впадло. Цудоўна. А чаму ты іх на ты пампуеш, калі табе... Я... То бок пампаваць табе не ўпадло, а выдаляць падлу? Не, я просто зайшоў на баравік, напампаваў фільмаў, закінуў на квест і просто час ад часу врубаю, ведаеш, типу, по 20 хвілін гляджу і вырубаю. Я паглядзеў на... Гэта, дарэчы, было на тваім яшчэ Oculus, калі ты мне яго даваў. Гэта я паглядзеў House of the Dragon. Вось. 2 сезоны. Калі вам падабаецца гульня тронаў, бля, ідзіце глядзець House of the Dragon. Досвед глядзець в віртуальным кінотэатры серыялы. Это, Так. конечно, вау. Так. Да. Моцна Ці ўраджае. YouTube. Не, слухай, на YouTube я не глядзеў, я там паглядзеў апошні сезон Рыка і Морці. Вось. І з серыялаў я часткова пачаў пераглядаць, як я сустрэў вашу маму, але мне здаецца, паглядзеў 34 серыі і зразумеў, што я ўжо настолькі моцна... Слухай, ты гэтыя серыялы глядзіш на фоне ўвесь час. Так, што мне падаецца, гэта не той серыял ты абраў. Якога-небудзь Тэда Ласа новы сезон, магчыма, але гэта Тэд Ласа ўжо скончыўся. Новы сезон. Ну так вось. І вось калі пазаўчора, мне падаецца, я паглядзеў другую выдму нарэшце. Вось я паглядзеў другую выдму і я такі... Ой, Максе. Так, я такі Дэні Вільнё, а можна, калі ласачка, яшчэ мне спадабалася? А ты тады мне пісаў пра тое, што калі трэця выдма? Так. Ну, да, магчыма. Ну вось я такі... Ну, наколькі я разумею, там яшчэ типу ўсё на этапе сцэнара знаходзіцца на дадзены момант. Я другую выдму да сіх не глядзеў і вось неяк няма эмацыйнага ресурсу. Гэта тое, што трэба глядзець. Ну, типу, ты ў кінотэатру... А ты на маім Oculus'е глядзеў? Не засталося ўжо? А ты ў 3D глядзеў яго, ці звычайна? Звычайна. Ты спрабаваў 3D глядзець? Бля, мне вельмі балюча ад 3D ў Oculus'е. Ну, мне трэба чамусьці вочы зводзіць. Вось, я не ведаю, і я такі... Не ведаю, мне нормально. Вось, я не ведаю, чаму, але ў твоім Oculus'е у мяне ўвесь час быў нейкі расфокус. У мяне няма гэтай штукі, зверху я на тебя съезжаю. А ў барады я таксама не карыстаўся гэтай штукай. Сур'ёзна? Так. Ну, окей. Бо ў яго ёсць просто такая прокладка зверху, як казырок яна зроблена. Яна трымае яго больш-менш, типу. Окей, ну, магчыма. Я не ведаю, вы ж там спрабавалі гуляць у нейкую настолку. Чаму спрабавалі? Мы з спадаром Гомзікам, падпісвайцеся на Гомзіка. Спасылачка ўнізе. Так, праграмісткі кут. Мы з ім гулялі ў гульню, якая называецца Демео. Гэта амаль што можна назваць настолкай. Ось, ну, то бок у цябе ёсць поле, у цябе ёсць нейкія героі, у цябе ёсць іх спэлы. Наколькі я памятаю, на канале VR па-беларуску там ёсць відэа, так, запіс таго, як мы гулялі. Таксама можаце падпісацца, паглядзець, перадаць прывітанне паважанаму спадару Гомзіку. Ну так вось. І карацей, я паспрабаваў яшчэ гульні. Першыя гульні, якія я спрабаваў, мне ад іх было чамусьці вельмі-не вельмі, бо адчуванне у мяне было, ну, я не ведаю, можа я просто не звык да гэтага яшчэ, але на той момант я адчуваў, быццам бы за мной нехта сочыць. Ну, ось ты ведаеш, ты стаіш ось у Oculus'е, ты стаіш пасярод нейкага поля, ты азіраешся вакол, нікога няма, але мозг такі, типу, а можа там нехта вось з табой стаіць. Да, есть такое, я ведаю. Гэта як гісторыя з Гаррізмодам, ведаеш? У мяне гэтая херня яшчэ і в онлайн-кінотэатры, таму што я не ведаю, чаму. У мяне, кароч, цела, яно не забывае пра тое, што я існую ў рэальнасці. Я гляджу гэта в онлайн-кінотэатры, ты азіраешся, но як бы, типу, няма нікога побач, вось, але у мяне пачынаецца параноя, што нехта ў пакоях знаходзіцца ў гэты момант, вось. І я такі, типу,
Так, і Ось. мне вось гэта неяк прыйшлося пабароць, ну, я перашагнуў праз сябе, можна так сказаць. І зараз, слухай, добра, ёсць добрыя VR-гульні, насамрэч, ну, тыпу, ёсць вельмі тактыкульныя VR-гульні. Вось. Я вось хочу паспрабаваць вось гэтую настолку з вами пагуляць. Вось прышпільна, мне здаецца, у траіх было б зарубіцца. Ну, там, але я, честно кажучы, прыхуеў, які нармальны гук у Окулусе у мікрафона. Так, мы пісаліся, дарэчы, цалкам на Окулус. Да, это, тыпу, ну, не под майкі, канешне, але у цэлым нармаз. Насамрэч нармаз. Вось. І, карацей, што Окулус? Да чаго мы гэтага пачалі? Праходзіла імпрэза Мета, на якім яны паказалі... Фейсбука. Ну, Фейсбука. Я ўсё яшчэ адмаўляюся называць гэта Мета. Я чакаю, калі яны назад павернуць назву. І, карацей, што там паказалі? Там паказалі новы Oculus Quest 3S. Гэта Oculus, які... Яго называюць палепшаны. Не тое, што... Гэта палепшаны другі Oculus. Ну да, да. Ці больш танны трэці. Ці больш танны трэці, так, таму што ён будзе каштаваць... Глядзіце, з якой кропкі зору просто на гэта глядзець. Так, на 128 гигабайт ён каштуе, калі я не памыляюся, 300 евро. На 256 ён будзе каштаваць 400 евро. Што для Oculus на дадзены момант вы... Гэта адзін з самых танных шлемаў, і калі вось гэта... І мне здаецца, вось 3S зараз, гэта ідеальная кропка ўваходу ў VR. Улічваючы, што гэта вельмі тэхналагічна. Да, гэта, канешне, бляха, нават другі Oculus выкліківае ў цябе вау-эфект просто. Пакуль знешнія камеры не вырубаюцца. Ну да, факт. Яны яшчэ і чорна-белыя, ты такі, блядь, я сабака? У мяне і так праблемы з колерамі, а тут яшчэ і чорна-белыя. Ну ось. Яшчэ цікава тое, што яны паказалі, ну, яны будуць абнаўляць гэтых аватараў, бо калі хто не ведае, аватары у Окулусе, яны выглядаюць у любым выпадку як жанчына з вусамі. Да. Ну, вось, тыпу, калі ты робіш мужчыны, калі ты робіш мужчыну, у цябе атрымліваецца жанчына з вусамі. Вось, ну, типа, прыблізна так. Я не ведаю, чым праблема. І вось яны гэта паляпшаюць, і яны паказалі такі цудоўны момант, тое, што аватары цалкам рухаюць усімі канцавінамі. Так. Прышпільна. І ёсць думкі аб тым, што, магчыма, яны будуць паказваць нейкія трекеры. І калі гэта будуць нейкія танныя трекеры, там, не ведаю, до 100 евро, ну, мне падаецца, гэта цудоўна. Цалкам для ўсяго цела. Усё роўна, набываць пакуль новую... Гэта для тых, хто прям вось гуляе. Ну да, да. І калі яны будуць гэтыя трекеры падтрымліваць другі Oculus, што хутчэй за ўсё будзе. Ну, дарэчы, другі Oculus яны перасталі вырабляць. Вырабніцтва спынілася, і да канца гэтага года яны намерены распрадаць усё, што ў іх ёсць на складах. Таксама самая выдатная кропка ўваходу на дадзены момант набываць сабе другі Oculus на 64 гіга. Так. Можаце нахуй на аўтарычкі. Розніцы, блядь, ніякай не будзе. І глядзець фільмы, паспрабаваць VR-гульні і ў цэлым атрымаць экспірыенс. Я не ведаю, пасядзець там 100 гадзін, потым скінуць на куфары нармаз цалкам. Слухай, я зараз не выяўляю для сябе нешта іншае, дзе я б мог бы паглядзець кіно. Ну, да, есть такое. Фільмы паглядзець, я такі, не, ну, я яго спампую, я пачакаю, там некалькі хвілін, я спампую яго на Oculus і буду глядзець уже у кінотэатры на вялікім экране. Вось, я такі, вау, гэта цудоўна. Таксама яшчэ Цукерберг, ён паказаў акуляры AR. Да, правда, яны выглядаюць як... Яны выглядаюць добра. Ну, хер ведае. Ну, дядька, типу, дызайн, як па мне, ну, типу, зусім... Ён выглядае як проста Ray-Ban з большымі гэтымі... Рамкамі, да. Так. У нас нашай элітарнай суполачкі напісалі, што ён выглядае як акуляры з Лего-дупла. Я такі, ну так, гэта выглядае як акуляры з Лего-дупла. І на дадзены момант іх ніяк не атрымаць. Цукерберг заявіў, што іх на дадзены момант змогуць атрымаць толькі супрацоўнікі Мета і нейкія абраныя людзі. Вось, а чаму яны паказалі гэта проста як прататып? Чаму? Таму што на дадзены момант Цукерберг сказаў, што яны вельмі шмат каштуюць у вытворчасці. То бок вырабніцтва адных такіх акуляр каштуе $1000. Вось, і ён такі, не, мы хочам, каб гэта каштавала танней. І яны вось будуць паляпшаць гэта ўсё, я не ведаю, калі гэта ўсё адбудзецца, але, ну, вы можете бачыць на сваіх экранах гэтыя акуляры, калі вы аб'еце ў сваім гугле Meta Orion. Вось там і паглядзіце. І будзе цудоўна. Ну шо,
Що дальше? Що? iOS 18. Давай пачнем з класікі. Прывітанне ўсім. Першы гікаўскі. Да, 63, мне здаецца, выпуск, таму што у нас там быў 61,9, потым 62. Вось. Што у нас класічна сёння? Я бы хацеў назваць гэты падкаст. У гэтым падкасце быў павінен быць IT-барада, але ў яго не атрымалася. Вось. Patreon, лайк, шэр, дзякуй за мову. Падпісваемся на ўсіх, на каго мы кінулі спасылкі, і знасіце ўсім грошыкі. Як кажуць, рабіце па-беларуску, буду глядзець. Вось. Так, згодны. Бля. Айфоны? Айфоны. Да, была прэзентацыя новых айфонаў, якую, честна кажучы, я вельмі хацеў паглядзець, і ў дзень, калі была гэтая прэзентацыя, настолькі моцна запорхаўся, што я просто лёг спаць і не стаў чакаць там колькі 3 гадзін ночы. Сур'ёзна? Да, і што ў выніку? Прэзентавалі, па-першае, 16 айфоны. Што ты думаеш наконт 16 айфонаў? Я думаю, што гэта нахуй не патрэбна нікому рэч, можна было не прэзентаваць. Слухай, так же самае, як і 15? Не, ну у 15-м хаця б, чувак, там было тыпу... Што? Ну, што там было? У звычайнай версіі 15-го айфона з'явілася хаця б, ну, тыпу, вось гэты глазок, які, тыпу, цяпер ён ёсць і ў звычайнай версіі, да, Dynamic Island. Які з'явіўся ў 14 Pro Max? Да, вось, але цяпер ён хаця б у звычайнай версіі. Там хоць нешта можна было паказаць. Зараз гэта цалкам мінорнае для мяне абнаўленне, плюс... Добра, у 16-м айфоне з'явілася кнопка камеры. Яна з'явілася ў 15-м? Не. Ну, тыпу, яшчэ адна кнопка, якая там... Сенсорная кнопка. Ну, і, дарэчы... Вырабнікі чехлоў, прывітання. Да. Хуй ведае, як гэта будзе працаваць. Як у вас справа, да, увогуле. Гэта не тое, што нейкая сенсорная... Ну, гэта кнопка, за якой трэба взаимодейнічаць фізычна. Да. І ці гэта трэба ў чехле рабіць нейкі выраз? І там же ёсць яшчэ дабл-тап, як на звычайнай камеры, то бок ты крыху націскиваешь, ён фокусируется, а потым толькі здымае. То бок это та ж самая логіка, якая ёсць на зеркальных ці беззеркальных камерах. Каму яно нахуй патрэбна, я пакуль не разумею. І з тых, ну, тыпу, вось з усяго таго, што я зразумеў, ну, тыпу, стандартная камера айфона, яна не такая ахірэнная, каб здымаць на яе вось прафесійныя фотаздымкі, і ўсе тыя, хто займаюцца... Ну, чаму выкінуць, зняў на яе кліп? Не на стандартную камеру. Не на стандартную аплікацыю камеры, я пра гэта. Там яшчэ і парасончык быў. Ну, кайф. Кароче, я струк ведае, для мяне, ну, тыпу, я вось як жыву з 14-м айфоном, буду жыць далей і нічога не буду сабе думаць. Я хочу нагадаць, што ты 14-й айфон набыў на старце. Так. Вось, і слухай, у мяне выключна из-за таго, што ў цябе XR-ка полетела. iPad 2019 года выдатнейшы працуе, да сіх я на ім гляджу YouTube і ўсё піздата. І буду змяняць яго толькі тады, калі паламаецца канцаткова і ўсё. Але каб ты разумеў, ён у мяне, блядь, у ідэальным стане, ніводнай драпіны, нічога такога. У меня на ім ёсць, да яго ёсць Apple Pencil, якім я час ад часу, но я на ім час ад часу па працы малюю. Таксама ўсё выдатна працуе, і калі толькі зламаецца, толькі тады буду нешта мяняць. Таму Apple Pen, бля, Apple Pen. Божух, на які стары мем ты вспомніў. Да і мы не маладзеем. Я памятаю, быў This is хорошо, бля, за гэтым мемом. Я памятаю, плюс 100-500. Хто не памятае плюс 100-500. Ну, хаця шмат хто не памятае зараз. Шмат хто не ведае. У мяне ёсць гэты супрацоўнік, якога там 2000... Вау, з тэмы на тэму, ну давай. Не, у мяне просто ёсць супрацоўнік 2001 года народжання, вось, і ён, тыпу, ён п'ець, паліць, бля, што, тыпу, табе не 8? Вось, таму неяк так. Цудоўна. Карацей, што яшчэ паказалі? Паказалі новыя AirPods. Так, і ў звычайных AirPodsах з'явілася шумадаў. Просто ў звычайных яны не вакуумныя, не ўнутрыканальныя. Мне цікава, як гэта працуе ўвогуле. Кажуць, што херова. Ну, хутчэй за ўсё. Але цікавая рэч... Калі-небудзь яны выпусцяць AirPods, на якіх нармальны мікрафон. Вось, тыпу, паглядзіце, калі ласка, на Oculus, на другім Oculus ёсць нармальны мікрафон. Чаму нельга так зрабіць? Не падаецца, таму што там мікрафоны знізу. Я не ведаю, дзе мікрафон у Oculus знаходзіцца. Карацей, ты бачыў, што яны зрабілі тое, што зараз яны дабіваюцца таго, каб
AirPods визналі як сродкам для дапамогі ў слуху. Ну, Типу, як слухавы апарат. Да, ён насамрэч можа так працаваць, таму што аплікацыі ёсць. Яны хочуць зрабіць гэта на афіцыйна медыцынскім узроўні. Ну, типу, каб гэта афіцыйна прызнавалі здаецца, у іх не атрымаецца. У іх атрымліваецца, дзядзька. У тым ты і справа. А ты ўяві, што калі яны, слухавы апарат, які там каштуе, я не ведаю, колькі яны там. Дахуя. Звычайна дахуя. Ці AirPods, якія каштуюць, типу, 200-300 евро. Ну да, окей. А к AirPods ты заходишь себе усю экосистему. Ты заходишь себе iPhone, который цудоўна працуе з AirPods. Ёсць тэма. Слухавы апарат можа працаваць некалькі тыдняў. AirPods працуюць 5-6 гадзін, і потым іх трэба дазаладоўваць. І, напрыклад... Слухай, дзядзька, можа які-небудзь, не ведаю, вельмі моцны рэжым Ну, ўсё роўна яны... зберажэння ў рэжыме слухавога... Яны ўсё роўна будуць працаваць у рэжыме празрыстасці, то бок у іх будуць працаваць і дынамікі, і адначасова мікрафона. То бок гэта прыблізна тое ж самае, што ты проста размаўляеш па тэлефоне. То бок я не ведаю, як яны будуць захоўваць гэтую энергію. Я не ведаю, вось як яны паказалі ў роліку, жанчына просто нешта стаяла, а потым дастала, паслухала, така ха-ха-ха, і зняла, і далей яна... Ну, калі так, ўсё роўна, гэта ж не так працуе. Калі ў іх атрымаецца, яны атрымаюць вельмі шмат грошай, дзядзька. Ну, слухай, зараз вытворчасць AirPods'аў прыносіць грошы болей, чым увесь Spotify. Вось і ўсё. Тыпу, ўсё, што трэба ведаць пра AirPods. Я больш у ахеры ад таго, што, па-першае, нехта набывае AirPods Max. Да, я таксама. Гэта самыя убогія, наушнікі, спрабаваў, честна кажучы, я прыхірэў. Ну, іх же зараз крыху іншая версія выйшла, і там можа крыху... А тебе распавесці што-то іншае? Распавесці што-то іншае? Не, Там Type-C выхад. І ўсё. Новыя колеры. Ўсё, зразумела. І ўсё. Там тое же. У новых AirPods'ах стаіць новы чып. У AirPods Max другой версіі яны заставілі стары чып. Да. Але добавілі некалькі колераў. І вельмі яны цікава... 4 гады жылі з тым, што гэты прабачце, сраны ліўчык, вось, які, ён незручны. Ну да, это, мне здаецца, самае кепскае, што можна было. Гэты цудоўны абадок на навушніках за 500 евро, мне падаецца. 500 мільярдаў. Ось гэты абаток, ведаеш, быццам бы, я не ведаю, сеткі майго дзеда для рыбалкі. Не, насамрэч нет, па эрганоміцы яны нармальныя, яны зручныя. Ты хочаш сказаць, што ты такі апранаеш такі 500 евро. Ты ўключаеш музыку, такі 500 евро. Не, ідзі набыць Sony. У плане музыкі, канешне, гэта просто, да, гэта жах сраны. І не абавязкова Sony, можна набыць Sennheiser, таксама вельмі выдатна. Вот я ганяю со сваімі. У мяне не тут. За 70 евро. Ну да, ты конечно, накшталт таго, я цалкам задаволена. Я не могу сказаць, што гэта там жах, які херовы гук. Гэта нармальны гук, лепей, мне здаецца, чым вось у нашых навушніках, у якіх мы пішемся. Я згубіў свой кейс ад аўдыотэхнікі. Кепска. І што ты рабіць будзеш? Не ведаю. Пагляжу дома, бо я яшчэ дома не быў. Я сёння згубіў, я просто прыехаў на працу, такі, трэба навушнікі. Ці што ж просто прыйшоў час набыць сабе AirPods? Не. Чаму? Чувак, прошкі AirPods реально добрыя. Дзядзька. Я з імі адганяў некалькі год. Ты у прошках ганяў. У другой прошках, так, у другіх прошках я ганяў, і я такі, добра, яны такія ж, як маі Sony, якія ў мяне былі да гэтага. Да, памятаю. Вось. А потым я набыў сабе аўдыотэхніку за 75 евро. Да, ну это таксама цалкам нармальна. Яны, тыпу, нічым не горш, чым тыя самыя прошкі. Паспрабуй, вось моя табе асабістая парада, паспрабуй Sennheiser Momentum. Другія. Гэта просто... Яны каштуюць як прошкі, можа, яны каштуюць крыху даражэй за прошкі, але яны, вось, па ўзроўню гука, гэта самыя найлепшыя, затышкі, якія бесправадныя, якія я спрабаваў у сваім жыцці. Яны яшчэ вельмі прышпільна... Моментум 3-4. Аны ўжо 3-4, но я толькі другія спрабаваў. Ого! Колькі? Гэта паўнаразмеркі. Не, стой. Sound... Ну, ось третья версія. Ад 169 до 319 да, евро. Вось, да, яны. Бля,
у іх такі ж роўна точно такі ж форм-фактор, як і у да, маіх. але яны першымі, мне здаецца, выйшлі і... Ну да, 299 евро, але... 169 у топа. Ну, я не ведаю, на саундзе я гляжу, і вось моментум... ну гэта для... Моментум 4 каштуюць... Гэта ж паўнаразмерная. Ты ж сам кажаш, што у цябе вельмі шмат грошай, ты вельмі шмат зарабляеш. Ну я не хочу марнаваць іх на слухаўкі. Ну, можа. Типу, аддаваць амаль 300 евро за слухаўкі па якасці гуку, якія, мяне мае аўдыотэхнікі цалкам улаштоўваюць. Мне цудоўна з імі было калісьці, з імі цудоўна. Ну вось. Што яшчэ? Выйшла iOS 18, дадалі паузу на відэа. Вах. Я не ведаю, я абнавіўся да iOS 18 і такі, добра, мне цяпер незручна, што контрол-цэнтр іншы. Таму што, калі ты хочаш яго смахнуць вверх, у цябе просто пераключаецца на вкладку з музыкай. Да, і мне гэта просто жах як незвычна, таму што трэба вось зусім уніз цягнуць палец, а у мяне iPhone 14 Plus, вось гэта лапата, як і у цябе, дарэчы. Вось, ты разумееш гэтую боль. І ты ніхера незручна, ніхера нельга гэта наладаваць і неяк гэта змяніць. Просто я б нахер гэта виджеты просто повыкидываю, я імі ніколі ў жыцці... Хто карыстаецца виджетамі? Калі ласка, калі вы карыстаецеся виджетамі, ці існуюць, можа, які-небудзь... Любы чалавек з андроідам? Я не ведаю, я сядзеў калісьці на андроідзе, таксама... Я не ведаю, просто я сидел на андроиде, правда, я сидел на другим андроиде. Апошні андроид, який я бачив, гэта Android 24. Да. Ось у меня калісьці планшет был на андроиде. На третьем, мне здаецца. Третий андроид выходил только для планшету, он не выходил для телефонов. Я струк ведаю, у меня Windows Phone. Ну, Windows Phone у меня так само был, пасля гэтага у меня была Nokia Lumia. Добра, у меня ніколі не было Windows Phone. Серьезно? Бля, у меня у сябра был. Охуенно зручно в плане юзабіліці. Потому мы за ими перестали сябраваць. Да? Ну окей. Такое таксама адбываецца. Мне вось, дарэчы, асабіста шкада, што вось такое адбылася з Windows Phone, таму што пляцоўка сама па сабе была клёвая, і нават тыя аплікацыі, якая сама Microsoft распрацоўвала, на той же там Lumia 520, якая у мяне была, она ахуенна працавала. Струк веда, мне гэтыя квадраткі, бля... Не, гэта вельмі зручна, насамрэч. Плітачкі... Яны ж просто усе наладоўваюцца максімальна. Зараз табе Apple дае магчымасць наладоўваць свой iPhone, такі, бля, ну і гаўно вы зрабілі. Не, я ўсё роўна, вось тебе далі гэтую магчымасць, ты хоць што-небудзь змяніў? Не. Вось і я так сама. Мне так вельмі, я не ведаю, гэта не бамбёж, мне падаецца, гэта больш неразуменне. Калі нехта... Навошта яно ўвогуле? Не, я не аб гэтым. Я аб тым, што нехта выкладвае свой дызайн, які ён зрабіў. Прыходзяць людзі такія, бля, навошта яны гэта зрабілі? Ну да. Ну, тыпу, чалавек гэта зрабіў для сябе. Ну да. Мяне больш дабіваюць, тыпу, гэта было ў андроідзе 12 год таму. Блядь, дядька, пауза на відэа, гэта пиздец. Ну, тыпу, яны б маглі б не дадаваць і тыпу... Нічога б не змянілася. Но... Калі што, пауза на відэа была на Siemens C65 і ўсё... Пауза на відэа была, блядь, з таго моманту, як у тэлефонах з'явіліся камеры. Ну, здаецца, як на тэлефонах з'явілася відэа. Ну так, першапачаткова, да. Ох, ты часы памятаеш, калі на тэлефонах не было відэа. Я памятаю відэа, і там, дзе самалёты ловушкі выкідвае. Да, яно кайфовае. Кароч, я не ведаю. Відэа, дзе дзяўчыне цэглай. Добра. Бля! Ну ладно, яшчэ мужик з банкай, як бы. Не, гэта ўжо не... Класіка, да. Гэта усе... База! У школах павінны... Ты мне кажаш, што я не памятаю, што такое слово, бо не разумею слово база? Ну так. Кароч, давайте да наступнай навіны. Valve цяпер удзельнічае ў распрацоўцы Arch Linux. Я спецыйна дадаў гэтую навіну, таму што Вадзім ніхуя не разумее ў Linux-ах. Правда, Вадзім? Каб вы разумелі, у мяне ноут не запускаецца пасля таго, як я на яго Linux паставіў. Да, Вадзім у мяне спытаў, тыпу, які Linux можна паспрабаваць паставіць, я яму сказаў Arch, таму што Arch нехуй ставіць, і там, тыпу, дакладная інструкцыя ёсць і што, як усталяваць сабе Arch. Вось.
Ён до сих не запускаецца, Да. калі што я намагаўся. Блядь. Нічога не змянілася. Да. Пергвінчык нічога не зрабіў. Калісьці Valve са сваім Half-Life'ом зрабіла вельмі моцную частку папулярызацыі вінды як гульнявай пляцоўкі. Цяпер яны спрабуюць праз Steam Deck і сваю вось гэтую SteamOS зрабіць тое ж самае з Linux-амі, то бок у цябе ёсць сістэма, якая цалкам сабрана толькі пад гэтую прыладу, і ты можаш як бы вось так вось з ёй узаемадзейнічаць і запускаць праз банкі Вайна. Мне здаецца, што гэта ўсё ж такі Вайн па сваёй логіцы. Відэо на 7 секунд. Бля. Не, Вайн гэта аплікацыя, якая дапамагае на Linux-ах запускаць экзэшныя праграмы. Ну, не экзэшныя, але толькі на 7 секунд. На 6. Вайны былі па 6, чувак, а не па 7. А не па 9? Не, па 6. Бля, былі Вайны. Вось. Ладно, Вайна, ты памятаеш гэта? гэта? У канцы такі, бля, памятаеш на скале? А ты памятаеш быў перископ, а? Трансляцыі перископа. Усе раней, блядь, сядзелі ў перископе. Это не Pinterest? Не, гэта не Pinterest. Pinterest гэта аплікацыя. Перископ, бля, да. Не, ты вельмі прошарны быў, я туды не залазіў. Да, сур'ёзна? Ну ладно. Што зменіцца з гэтага моменту? Мне аж голас прасіў. Это дядька Гейб мне такой, набудь, сука, Steam Deck. Про Габена толькі сур'ёзна. Да. Бо Габен што? Габен ебе. Па-першае, гэта далёка не першае увогуле ўзаемадзеянне. Гэта далёка не першае. Да, это не першае ўзаемадзеянне Valve і Linux-оў. Яны спрабавалі ў Steam машын, калі вы памятаеце, калі вы малады, то вы не памятаеце, калісьці Valve хацела распрацоўваць гульнявыя кампы на Linux. Вось. Яны падтрымлівалі распрацоўку на KDE. Мне да сих не зразумела, чаму, блядь, KDE, таму што тыпу KDE перастаў лагаць з апошніх часоў ці... Ладно, я памятаю, апошні, блядь, гэта быў 4-й KDE. 3-й KDE, 4-й я уже не застаў. Бля, не глядзіце на мяне, я не ведаю, аб чым ён кажа. Гэта нейкая эльфійская мова. Навіна чыста, блядь, для мяне. Просто як для старога лінуксоіда, вось. Навіна для мяне і для малатка, які таксама да сіх на лінуксах сядзіць. Калі хочаце вытнаць малатка з чату, кіньце залупу. Што? Ты ведаеш, ну, мои любимыя стыкеры з залупай гэтыя, я табе кідаў. Ну, ось я ў чаце з Вожыкам кінуў гэтыя стыкеры, ён сказаў, трэба ці яго выдаляць, і мне ніхто не выдаліў, і ён выйшаў сам з чату. Але потым павярнуўся. Дзіўна. Я думаю, зноў кінуць. Бля. Просто чувак не разумее наш гумар зусім. Подписывайтесь на малатка, дарэчы. Дасіх гляджу яго стрымы. Даўно стрымы, дарэчы, не запускаў. Ці ўсё добра з пацаном, калі ласка, напішыце. Ну так, ён піша ў чаце Вожыка. Вось, Valve і Linux, мы пра гэта размаўлялі. Што яшчэ дадаць? Падтрымліваю. Нахуй вінду, нахуй мелкамягкіх, калі ласачка, усе разам на вінду ці на макасць. Макасць ці што гэта фряха былая. Нахуй вінду, усе на вінду ці на макасць. Гэта сказаў ён. Можете адматаць і пераслухаць. Нахуй вінду. Linux ці макасць. Макасць былая фряха, яшчэ раз паўтаруся. Я не ведаю, слухайце, сядзіце на віндзе, не марнуйце сабе нервы. Што, табе кепска жывецца з макбукам? Ты калі макбук набыў, мне пасля гэтых праз тыдзень сказаў, што я цяпер не ведаю, як сядзець на віндзе. Я кажу пра Linux. Не лезьце на Linux. Купіце Mac. Не, усталюйце сабе што-небудзь, бля, усталюйце, кароче, ну, ладно, генту гэта ўжо попса. Што ёсць более? Фряху. О, ёсць гэта, бля, ёсць чалавечы BSD нейкі. Боже мой. Я яшчэ чуў пра Windows-Smooth. Што? Ну, той, які яго можна ўсталёўваць паверх Intel Kali. То? Не шарыць чалавек у Linux-ах. Ты маеш на увазе Kali Linux? Што? Блядь, я просто назваў рандомныя буквы, а ёсць нешта звязанае з Linux-ом? Да, існуе Kali Linux. Чувак, ты вось мы все ведаем, што Linux гэта каль, так што... Не, вы зайдзіце, короче, на Википедию, просто паглядзіце дрэва Linux дыстрыбуціву. Мне здаецца, любое слово возьми, дадай туды побач Linux, і такі дыстрыбуців знойдецца. Сосна Linux. Ну, то, напрыклад. Ось, Remedy і праблемы, Вадим. Шо, у мяне ніякіх праблем з Remedy нема. У тебе ёсць? Навіну читай. Ой, карацей... Не окупается компания.
Нема у іх грошыкаў. Скончваюцца паціху грошыкі, бо Alan Wake неяк вельмі мала прыносіць грошыкаў. Ну да, як заўжды тая ж самая гісторыя, што была з першым Аланом Вейкам. Усе такія, вау, ахуенная гульня, прайшлі яе, да, і, тыпу, спампавалі з торрентаў, у выніку Remedy сядзіць у дупе. Яны скасавалі распрацоўку... Remedy, Intel сядзіць у дупе, Remedy що? Ну да, у параўнанні з Intel у Remedy ўсё заебок. У іх там хоць ёсць, ведаеш, фінскія бані. Іх ніхто не набыў. А з працэсараў Intel можна просто пабудаваць фінскую баню. Яны ж там зараз грэюцца. Наўрад ці з працэсараў Intel можна ввогуле нешта пабудаваць. З гэтага гаўна, блядь. Да, цяпер бы, да... А калі пабудуеш, то праз некалькі год яно разваліцца само. Дэградуе просто. Вось, короче... Усе мы крышачку працэсары Intel. Да, маё жыццё, блядь, у апошні час. Дакладна. Што Remedy? Remedy зычыць у Tencent 15 мільёнаў еўра на тое, каб просто... Пацаны, нам трэба. Да, дажыць, дайце да заробка, ну, тыпу, ну, 15-кую, хулі там. Вось. Зараз у іх ёсць 3 праекты. Па-першае, гэта рэмейкі Max Payne 1 і 2, іх фінансуюць Rockstar. Вось. Існуе шмат карыстальніцкі шутер у сусвеце Контрола. Ён існуе, але яго няма. Да, ён... Контрол Шрёдингера просто якісьці, блядь, атрымліваецца. І адзіночны сіквел да Control 2 да сіх не гуляў, не буду гуляць, таму што ненавіджу Metroidvania. Усё акрамя, блядь, Metroid Dread, мне здаецца. Слухай, ты глядзіш гэтыя ўсе навіны, і мне падаецца, што толькі Габен недзе лікуе. Ну, яго ж увогуле ўсё добра. Ну. Deadlock у яго збірае просто прагляды, збірае онлайны. Да яго людзі ідуць, грошы несуць ім. Не, ну слухай. А ён сидзіць, нічога не робіць. Не, у іх же была гульня гэтая картачная, якую яны закрылі. Hearthstone. Я не памятаю, як она называецца. Па сусвеце доты. Дота карт, хай будзе так. Да, няхай будзе дота карт. Вось, яшчэ яны павінны былі атрымаць, зняць эпізод у першым DLC пад назвай Night Springs. Гэта ці што назва гораду, у якім адбываецца падзея Алана Вейка. Вось, яны аб'ядналі ўвесь выразаны контент з Night Springs з другім дадаткам і з дадаткам The Lake of House ён клічацца. Вось. У выніку мы пабачым не... У выніку мы ніхуя не пабачым, коротка кажучы. Вось. Зараз на дадзены момант сітуацыя такая, што мы ўвогуле можам і не пабачыць DLC новыя па Алану Вейку, таму што... Мы можам не пабачыць Remedy. Ну, гэта... Як самастойную адзінку. Да. Таму што Remedy можа просто ў выніку прадасца там умоўна якому-небудзь, ну не Rockstar, Rockstar там не набывае. Rockstar. Бля, тут гэта... Што, гэта нервы. Што? Нервы. Нервы? Так. Ну, у мяне ў апошні час з імі праблемы, да. Я пра гурт. Нічого ні в аднага трэка, вось чесна кажу. Ты ж увесь час сказаў, што нервы, у Магілёве нервы. Што? Ці то не нервы? Я. Мяне з нейкім зблытаў. Да. Ты ведаеш, зараз адбылася такая сітуацыя, калі ты сядзіш са сваёй дзяўчынай, такі, да мы ж гэта глядзелі, а потым ты разумееш, што ты гэта глядзеў з іншай дзяўчынай учора. Не разумею тебе. Да, короче, ну, што сказаць Remedy? Не хварэйце, вось, але... Земля вам пухом. Да, не толькі Remedy зараз хуёва, таму што хуёва таксама і каму, правильно, Ubisoftу. Ай, бля, калі Ubisoftу добра было. Ну, да. Яны выпусцілі свой новы Star Wars. Бля, вось, дарэчы, Star Wars не такі кепскі. Ну, насамрэч, Star Wars не такі кепскі. Тыпу, гэта не до конца тыповая гульня Ubisoftу, ведаеш? Ну да, окей. Тыпу, там вельмі прыгожы не так хуёва, як дизайн. Звычайна у Ubisoft'е, да. Там, тыпу, прыгожы левел дизайн. Але гэта нічога не кажа пра тое, што гульня добрая пры гэтым, што яе цікава гуляць і што на яе хочацца прамарнаваць грошы. Дастаткова цікава гуляць, але пытанне ў тым, што... Ты набыў? Не. Вось это зараз вось... Дядька, блядь, а мне цікава яшчэ ў Dragon's Dogma пагуляць. І, тыпу, яна прям цудоўная. Ну так ты ж яе набыў? Для мяне. Не. Нет? Я про другую. Ты перша набыў. Мне вельмі цікава пагуляць у другую Dragon's Dogma. Добра, мне было цікава пагуляць і ў другого Helldivera.
Ты заради яе кансоль сабе набыў, а потым прадаў. А потым прадаў. Да. Зараз кажу, што Space Marine других это Короче, фінансавыя цяжкія нізкія продажы апошніх праектаў вымусілі Ubisoft пераглядзець свае прыярытэты, апошнія праекты, калі што гэта Skull and Bones, які 4A праект. Да, там, я не ведаю, 400A, мне здаецца, з тым, колькі яны яго распрацоўвалі. Вось, яны хацяць засяродзіцца на якасці гульняў, на цікавасці гульцоў. Да, на палепшэнні кіравання і вяртанне да арыентацыі на патрэбе гульцоў. Да. Мне вельмі падабаецца, што ў мяне ў скобачках напісана «мда». Это я дадаў. Ты дадаў? Так. Добра. Сітуацыю дакладняе перанесены выпуск Assassin's Creed Shadows. Вельмі цікавы момант. Яны ж павінны былі яго зараз паказваць на Tokyo Game Show, але ў выніку яны скасавалі паказ. І гэта вельмі прышпільна. Такі, цікавы, чаму вы яго не хаціце паказаць у Японіі? Можа, таму, што там ніхуя няма японскага? А можа, таму, што яшчэ недзе побач у спіну дыхае другая Цусіма? Да. Ну, гэта умоўна другая, гэта яна не называецца. Я просто не магу выгаварыць гэтую назву. Я таксама. Ghost of Yachio. Ну, короче, да. Чу-чу. І гэта вельмі прышпільна, то, што вось у другой Цусіме там усе самураі максімальна абосраныя, там паказана вось бедная краіна. Максімальна самураі. Да. А пры гэтым, блядь, у Ubisoft просто адкрываеш любы геймплейны трэйлер новой Assassin's Creed, і там усё вось гэтае, тыпу, такі намацаваныя мужыкі ў прыгожых. Быццам Джоджо ўрубіў. Да. Вот это вельмі. Сёння яшчэ... Паркур гаўно. Сёння ці учора яшчэ пракацілася навіна пра тое, што там будзе праводзіцца спецыйная праверка Ubisoft з боку савета дырэктароў, таму што не зразумела, куды там марнуюцца дакладна грошы. І Bloomberg сёння напісаў, што яны баяцца таго, што насамрэч вось гэтая сямейка, якая кіруе насамрэч усім Ubisoft'ам, што зараз яны думаюць пра тое, што яны нібыта спецыйна выпускаюць хуёвыя недапрацованыя гульні, каб акцыі Ubisoft'а ебануліся і яны іх маглі выкупіць танней. Вось. І вось а потом яны зробяць хіцяру. Да. Калі ў апошні раз Ubisoft выпускала хіцяру? Першы Assassin's Creed? Far Cry 3. Far Cry 3. Колькі год прайшло? Струк ведаю, это можа гульня 2008-го. Мне здаецца, раней. Не? Ну ладно, слухай, окей. Мне зараз нават цікава. Слухай, ну кажаш, што яшчэ 4-й Far Cry неблагі. Ці 5-й? Честно кажучы, я гуляў толькі ў 3-й. Ну, я не ведаю. Дата выхаду 2012 год. А 12-й увогуле, добра. Мне нешта здавалася, што ўвогуле якосьці 5-го ці... Не. Окей, ладно, добро. Працягваючы, мы просто, ведаеш, просто падпішы тыпу кампаніі, якім кепска ў таймкодах, таму што зараз будзе ісці размова пра Intel, акрамя таго, што з іх працэсараў можна пабудаваць нармальную такую лазню, іх хацеў выкупіць ARM, вось, зараз жа ідзе вось гэтая... З графіку іх акцыі можна проста ў пекла спусціцца. Ну так, таму што настолькі ён моцна ўпаў. Дэградацыя працоў, яны адклікаюць назад парты і гэтак далей, карыстальніцкія воздухі вось зусім у пізде. І самае галоўнае, што яны праебалі тэндер на новую PlayStation, вось, на распрацоўку гэтых чыпаў для новых PlayStation, і у выніку іх захацеў набыць ARM, а ARM яны... Такія ARM зрабілі? Не, гэта не тыя. На жаль. Бля, было б так прышпільна, калі б ARM зрабілі ARM. Уяві. Вось. ARM хацела пад шумок. А у ARM зараз усё заебенна. Вось, насамрэч. Тыпу, у іх ёсць Qualcomm, вось, і як бы, вось... Ці стой. Бля, што? Нет, да, я пераблытаю. Хіба то не Qualcomm хотели набыць Intel? Не. Яны набываюць Intel, мне падаецца, частку. У ARM лінейка працэсараў. Як называецца? Qualcomm? Нет, Qualcomm гэта кампанія. Ну, Qualcomm не павязана з тым, каб набыць Intel. AMD? Мы просто зараз будзем закидывать, да.
Да, все окей, Qualcomm, да. Ну. Кароче, у іх усё зараз вельмі выдатна у гэтым плане, і увогуле усе лічаць, што за ARM стаіць будучыня, яны хацелі пад шумок набыць гэтае ўсё. Intel адхіліў іх прапанову. Мне вось увогуле цікава, што яны як бы збіраюцца рабіць, таму што гэта падобная гісторыя, якая можа здарыцца, якая здарылася, мне здаецца, ўжо з сотняй кампаній, там, напрыклад, вось просто з башкі вычапіць Atari, напрыклад. Аграменны гігант, у якогасьці ў свой час пайшло ўсё кепска, і у выніку, тыпу, яны прадаліся за 3 копейкі, і, магчыма, гэта зараз будучыня усяго таго, што адбываецца зараз з Intel'ом, магчыма, просто іх будучыня будзе весці іх у пекла, і вось нашыя зараз любімыя макбукі, мой макбук на Core i9 хутка ператварыцца ў тыкву просто. Вось, трэба пераходзіць на M3. M3 Pro Max. Да. Ввогуле даць там, не ведаю, палову почки. M3 Plus, ведаеш, тыпу працэсар павялічаны з павялічанай дыяганаллю. І ён, ведаеш, ён не дэградуе, не эвалюцыянуе. Так, што, яшчэ хочацца дадаць, кампанія, якой кепска, гэта зразумела Blizzard, таму што там нешта таксама незразумелае. Вось, у новай кнізе журналіста Джейсона Шрайера, калі памятаеш такога, «Кровь, пот і пікселі», напрыклад, была такая вельмі выдатная кніга. Вось, яна выйдзе 8 кастрычніка, сцвярджаецца, што кампанія пачала распрацоўку шутера па сусвеце StarCraft, што даволі незвычайна. Потому что у сусвеце StarCraft ніхуя не выходзіць уже вельмі шмат. Мне падаецца, што яны паглядзелі на поспех Space Marine другога. Да, я такі, у нас таксама ёсць космадесантнікі, пацаны. У нас таксама ёсць піжаны дызайн Warhammer. Ой, свая цікавая гульня. Ой, свой цікавы сусвет. Вось. Праектам кіруе Дэн Хэй, які перайшоў, ведаеш, адкуль? З Ubisoft, блядь. Вось, 3 гады таму і быў прадюсерам серыі Far Cry. Цяпер гульня знаходзіцца на вельмі ранняй стадыі. Ніякіх падрабязнасцяў пра тое, што, магчыма, гэта шматкарыстальніцкі шутер, ці гэта сінглплеерны шутер. Што ўвогуле з гэтым адбываецца, ніхера не зразумела, але... Нешта мне падае, што ніхера не будзе, як і з праектам Тытаны. Вось я толькі хацеў згадаць, але праект Тытан хаця б ператварыўся у Overwatch. Магчыма, просто, я не ведаю, гэта ператварыцца ў дадатак для Overwatch, але і Overwatch сабе херова адчувае, вельмі херова. Я зараз ось... Блядь, а што яны зрабілі з Overwatch'ем? Ну... Нічога. Яны выкацілі тыпу Overwatch 2, які нічым не адрозніваецца ад першай. Там нешта казалі пра сезон. Умоўна бясплатным, і ў выніку тыпу гэта ты же самы Overwatch, у які просто завезлі крышачку PvE контента, які ў выніку яны просто скасавалі, і ну просто ніхуя з ім не зрабілі. Гэта літаральна ты же самы Overwatch, толькі у яго менш онлайн. Я магу памыляцца, але Diablo на дадзены момант сябе цудоўна адчувае. Diablo нармальна сябе адчувае, не тое, каб цудоўна. Ён адчувае сабе нармальна праз тое, што яго дадалі ў Game Pass і на кампутары, і на Xbox. Тое, што новыя DLC выходзіць. І новыя DLC, і плюс новыя сезоны. То бок, ну, слухай, Diablo гэта гульня, якая заўжды была просто пабудавана на рэпетытыўным геймплеі. То бок ты ствараеш персонажа і просто хоць, сука, да бесконцасці ты сядзі вось на новых гэтых сезонах, калі табе прышпільна месіць мобаў, а Diablo пабудавана так, вау, што там прышпільна мачыць мобаў і займацца грындом. Я не ведаю просто, хутчэй за ўсё гэта будзе якісьці лутер-шутер, як мне здаецца. Просто таму, што ўся індустрыя вось зараз спрыяе. На лутер-шутер, што? Ну, нет, ну, тыпу, я, магчыма, памыліўся тэрмінам, не лутер-шутер, но вось, напрыклад, вось, у Sony апошняя гэтай гульня, якая правалілася, як она клікалася? Конкорд, вось, гэта што? Як жанр называецца? Сесіонны шутер. Шматкарыстальніцкі сесіонны шутер, окей. Геройскі шутер. Да, геройскі шутер, я пераблытаў. Ну, слухай, мне здаецца, што гэта нешта цікава, кампанія, якая стварыла гэты жанр, абасралася ў ім жа. Ну, да. Я пра Blizzard, я не пра Sony. Да, ну, што першы, што другі. Ты ж бачыш, што Sony, хутчэй за ўсё, ёсць нейкія дадзеныя аб тым, што Sony змарнавалі на гэты Конкорд 400 мільёнаў. Мільёнаў.
Да, миллиард рублей. Просто Купили Сіэтл. Да, ВВП, блядь, штата якогасьці. Ну, там же, слухай, там же гісторыя ўвогуле якая была, што, тыпу, яны ж набывалі студыю, якая распрацоўвала Конкорд, і яны на той момант, калі яны яе набывалі, ужо прамарнавалі на Конкорд 200 мільёнаў, а калі іх набыла Sony, гульня была, тыпу, у цалкам неудабаварымым стане, і таму у Sony у яе ўклала і яшчэ 200 мільёнаў. Ну, як я зразумею, там былі вельмі моцныя кранчы. Ну да, і ў выніку што, гэта і хоць неяк дапамагло? Не. Ну, вось і ўсё. Sony, мне здаецца, яны зараз просто майстры забіваць шутары, таму што паглядзець на тое, што яны зрабілі з Helldiver'ам, вам трэба было просто завазіць новыя сезоны, падвазіць сезон-пасы і рабіць так, каб гульцам было цікава. Першыя месяцы... Гэта забілі Arrowhead, па-першае. Гэта Sony забілі... Ну, абавязковая прывязка, першы, да. Ведаеш, ось першы гэты гвоздь у трун Helldiver'а забілі Sony з тым, што зрабілі гэтую абавязковую прывязку. Але ж яны яе адмянілі. Так, але уже гульцы былі незадаволены. І онлайн пачаў падаць. Я ўшоў з Helldiver'а выключна з таго, што мне не хапала контенту. Мне здаецца, гэта як з любымі пратэстамі. Першыя пратэсты заўжды пачынаюцца праз, напрыклад, якой-небудзь там эканамічны фактор, не ведаю, паліва падаражала. А потым праз 2 тыдня, калі ўжо там краіна згодна знізіць, блядь, кошты на паліва, ўжо патрабаванні зусім іншыя. Яны ўжо ператвараюцца ў палітычныя. І тут прыблізна тое ж самае адбылося бясплатна. Тут тое ж самае прыблізна адбылося з Helldiver'ам, таму што, ну, банальна, тыпу, чувакі, а можна, калі ласачка там аптымізацыі, можна, калі ласачка там крышачку чаго-небудзь новага, цікавага, таму што контента банальна не хапае. Контента нема. Да. Тыпу, дядька, за 40-30 добра там гадзін я рабіў одно і тое ж. 30 гадзін. Гэта весела, калі ты робіш гэта з кемсьці. Гэта тая ж самая праблема як, напрыклад, з Assassin's Creed'ам. Ты вось паглядзеў геймплейны трэйлер, табе паказалі геймплей Assassin's Creed'a, ты зайшоў і ты за там літаральна 10 гадзін паглядзеў увесь геймплей 300-гадзіннай гульні. І ты вось сидзіш і потым займаешся просто, блядь, аднатыповым грындом. Вось я не ведаю, я неяк наткнуўся на стрым нейкага амерыканца па Space Marine другому, і там я заўважыў такую цікавую рэч, што, як мне падалося, гэта звычайны карыдорны шутер. Тыпу, той увесь ажыятаж вакол колькасці ворагаў, тыпу, гэта толькі, ведаеш, яны паказалі гэта у геймплейных трэйлерах, гэта было ў пачатку гульні, а далей гэта просто, ну, тыпу, карыдорны шутер, звычайны, тыпу, цікава, ці гарбата. Я не ведаю, калі хто гуляў, напішыце, я вас буду асуджаць. Добра, не, гэта ваша справа, рабіце, што хацеце. Гэта жарт. Вось, як я і казаў, PS5 Pro будзе каштаваць каля 1000. Ну, блядь, ну, да. Такое. Я ввогуле... Пиздец. Мяне больш за ўсё, там, мы там далі крыху абмяркуем. Мне падаецца, гэта выключна для аматараў зрабілі. Хутчэй за ўсё. Просто, калі анансавалі PlayStation 4 Pro, там было зразумела, таму што з'явіліся 4 кацелікі, якія там попалі па нармальным коштам для людзей у магазины, і там у краме можна было сабе яго набыць, а кансоль у тебе 1080p. Нахера табе PS5 Pro, я ўвогуле не разумею. Показывали магчымасці новай кансолі на гульне, блядь, 19-го году, блядь, The Last of Us першая. Ну вось, і мяне вельмі моцна дабіла, што там же быў далі State of Play, і яны показалі ремайстер Horizon Zero Dawn. Гульне колькі, 4 гады? Да, і ты такі сидзіш, типу, ну, я не ўпэўнены. Яна, па-перше, і так нормально глядзіцца зараз на пятай плойке, а па-другое, ну, типу, калі іх вось так вот побач паставіць, ты іх нахер не адрознеш. Вось просто адкройце 2 скриншоты і всё. Ды ніяк, ну, типу, Маріо. Ты шо? Просто, блядь, Марио Одиссей. Ты шо, охуел? Лiterально Марио Одиссей. Нет, твою Марио для детей, Астробот для элиты, блядь. Ну да, я зразумеў, да. Таму мне гэта Марио захотел. И что там непонятно. Механики подобные все. Добрый механик, такі собі аргумент. State of Play. Слухай, на State of Play усё, что... Что? Не, я просто... Dragon's Age.
Dragon Age? Так, Dragon Age. О, кстати, дарэчы, з Dragon Age даволі прышпільная тэма атрымалася, таму што раскрылі колькі копій Dragon Age. Не, прадалі таго Dragon Age, які быў дагэтуль. А ты ведаў, што ну, тыпу... А яны прадалі 11 мільёнаў штук, чувак. Ну так, а гэты Dragon Age вельмі дрэнна прадаецца на дадзены момант. В плане, ён яшчэ не выйшаў. Ну, прадзамовы вельмі дрэнна ідуць. Ну хер ведае, мне ўвогуле ніякай веры ў Dragon Age няма. У мяне няма ніякай веры ў прадзамовы. Ну, таксама, да. Так. Дзякуй гэтаму Hogwarts Legacy за ўсё гэта. Што расплюшчы вочы. Да, больш ніколі. Sucker Punch. Што Sucker Punch? Яны паказалі новага Ghost of Tsushima, які называецца, прабачце, Ghost of... Як гэта чытаецца? Я не ведаю. UTI? Ну, няхай будзе так. Ну, вось. Для мяне самае важнае вось ва ўсім гэтым гэта Lego Horizon. Вось. Так мала гульнь па Лего у нас. Ну да. Я не зразумеў, чаму людзі абурыліся на Sucker Punch з-за галоўнай акторкі. Карацей, гэта... Яна просіць, каб да яе у яе бок прымалі займеннік яны. Вось. Таксама яна называе сябе яны называюць сябе квірам, чаму у адзіночным ліку я не разумею. Бісексуалам, пансексуалам, чаму не панянкай, сексуалкай. Бля, панянка-сексуалка гучыць як польскі падкат. Мне здаецца, што гэта ахуенная назва для Твиттера. Панянка-сексуалка. Гендер-флюідам. Во, як і так падкасты назовем. Панянка-сексуалка. Гендер-флюідам, фуры та барцуном з гамафобіі і трансфобіі. Людзі за гэтага чамусьці вырашылі абурыцца. Вам не паебаць, калі гэта, ну, у гульне гэтага ўсяго не будзе, яна не выйдзе, не скажа вам аб гэтым, і вы не будете ўвесь час хадзіць, і замест таго, каб рубаць усіх мячом, я не хочу называць гэта катанай, бо у іх там ёсць нейкія адрозненні. Вось, і яна ж не будзе такая, тыпу, гау-гау, я... Хто там? Курва-бобар? Квадробер. Квадробер, окей. Це зусім нейкая херня для мяне незразумелая. Ой, ну слухай, няма чаго дзецям рабіць, што ты? Ну, не, так я не супраць, я не разумею, чаму да іх даебаліся. А, ты аб гэта? Да. Ну, таму што ніхто ж у дзяцінстве з палкамі не бегаў, не рабіў ра-та-та-та-та-та-та. Ну да. Гэта ж, хто такое робіць? Ніхто. Ну вось, а гэта адзінае, што мяне зацікавіла з усяго State of Play. Ну, насамрэч... На Астработу выйдуць новыя боты. Steelers Blade. Слухай, вось так прышпільна паказалі тызер другога дадатку для Alan Wake 2, але пры гэтым самі Remedy кажуць, што магчыма яго і не будзе. Вось. Ну яны ж яны кажуць, гэта сліва кажуць, што магчыма яго не будзе. Кароче, да, прышпільна будзе паглядзець. З усяго гэтага State of Play я раблю такі вынік. Адзін эксклюзіў на платформе, якая прадвігае сабе эксклюзіўнымі гульнямі, і гэта Астробот. Ghost of UTI. На піке выходзіць таксама. Таксама выйдзе? Да. Не, ну слухай, ну ён жа можа выйдзе праз год. Ну так. Ну гэта можна лічыць эксклюзівам. Ну окей, часовая эксклюзівнасць. У нынешніх ось рэаліях гэта можна лічыць эксклюзівам. Ну да. Ну кароче, хер яго ведае. Ну Астробот, слухай, будзе цікава, як яны перанесуць Астробот на ПК, улічваючы тое, што табе трэба цалкам выкарыстоўваць магчымасці DualSense. Ну, типу, там же ўсё завязана на магчымасцях DualSense. Так, мне здаецца, адзіная гульня, якая ўвогуле падтрымлівае ўсе магчымасці, якія ёсць. Гэта адзіная гульня, якой яны патрэбны, блядь. Ну так. Бо калі я... Астатнія забілі на гэта струк. Я ўзяў у рукі, калі DualSense, я ўсё гэта адключыў. Бо яно мне, ну, не трэба, яна перашкаджае толькі. І ў мяне ёсць знаёмы чалавек, які просто набыў спецыйны свісток для Xbox Elite Controller, падлучыў яго да плойкі і гуляе. Не магу асуджаць, заебенны контроллер. Адно з самых такіх гучных навінаў гэтага тыдня, гэтага тыдня атрымліваецца, гэта тое, што былі уцечкі, збегі, уцёкі, да, як гэта яшчэ назваць. Nintendo Switch 2. Вось. Прычым, хутчэй за ўсё... Пакуль што яны ўсе ідуць адзін у адзін, як і дагэтуль. Но хутчэй за ўсё яны
арыгінальная, таму што чувакі, якія рабілі даследаванне з Digital Foundry, яны сказалі, што гэта ўсё, па-першае, гэтыя фотаздымкі, там вельмі бачна, што гэта, як так лічыцца, атліўная вытворчасць. Кароч, калі вось гэтыя дэталі, яны, тыпу, робяцца ў спецыйных формах. Мадэлькі гатовы ўжо. Да. І што, ну, тыпу, зрабіць такой якасці фейк, гэта трэба вкласці вельмі шмат грошай. Вось. Ну, там, тыпу, некалькі десяткаў тысяч даляраў, каб зрабіць вось такой. То бок, хутчэй за ўсё... Просто 3D-мадэлька без тэкстур. Якая 3D-мадэлька? Не, так злілі фотаздымкі самі з гэтага, з вытворчасці. Там ёсць просто фотаздымкі. Так? Да. Короче, што на дадзены момант вядома? Верагодныя спецыфікацыі будуць уключаць новы механізм мацавання джойконаў на магнітах. Гэта ўжо вядома, мне здаецца, год як. Вось. 256 гігаў унутранняй памяці, 8-цалёвы экран з тонкімі рамкамі, 12 ГБ аператыўнай памяці. У Xbox Series S 10 гігабайтаў і неяк працуе, то бок нармаз. Вось. Таксама на малюнках бачна, што будзе мець адразу два порта Type-C. Хутчэй за ўсё гэта зроблена просто праз ныццё і незручнасць, што калі ты ставіш на ладаванку свой Nintendo Switch, ты не можаш яго паставіць на стол. Вось. Хутчэй за ўсё, там просто бачна, што адзін знізу, адзін збоку. То бок его можна просто падлучыць праз іншы. Ці будзе вельмі дзіўная база. Ці магчыма будзе вельмі дзіўная база, і ці будзе база. Таму што ты калі памятаеш, мы давно гэта абмяркоўвалі, былі слівы, што ў гэтай базе таксама будзе нейкае жалеза, якое на якім можна будзе запускаць нейкія аплікацыі, накшталт там Ютубу, Netflixу умоўна, і тыпу не абавязкова туды падрубаць Nintendo Switch, каб глядзець гэта ўсё. То бок ён будзе выконваць такую невялічкую ролю ад... Да не, ну слухай, ну гэта дзіўна будзе. Да. Ой, яны будуць Нічога пра кошты не сказана. Вангую вось 500 еўра, як было спачатку на старце з Nintendo Switch, ён каштаваў 460. Вось, я думаю, зараз будзе 499 і... Ну слухай, ну добра, гэта партатыўная кансоль. Дарэчы, гэта, мне здаецца, першы раз, калі Nintendo вось так падыходзіць да сваіх прылад, таму што яны ж заўжды, ну, вось тыпу, яны, калі робяць новае пакаленне, яны ж яго крыху перабудоўваюць. Ну, не крыху, а на палову перабудоўваюць. Вось помні, быў Wii, а потым Wii U, які быў цалкам другім, і вось, тыпу, пасля Wii U был Nintendo Switch. Быў Wii і быў T. Да, а дагэтуль быў GameCube, які там увогуле кансоль. Таму цікава, канешне, што выйдзе. Я, здаецца, на старце яго не буду браць. Я пагляджу, таму што, тыпу, усе кажуць, што будзе зваротная сумяшчальнасць, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я не ўпэўнены, што мне зараз трэба яшчэ адна новая кансоль. Таму я можа, ведаеш, можа яна выйдзе, па-першае, яна выйдзе бліжэй да Новага года 25-го, то бок напрыканцы 25-го года. То бок нам яшчэ год жыць са звычайнымі свічамі. Зараз не выходзіць нічога такога, што мяне... Так цяжка на дадзены момант мне жыць са старым свічом. Пиздец, да, нават я часто часу забываю, дзе ён стаіць. Ну вось. Кароч, да. Не, кансоль... Добра, калі вы шмат вандруеце, гэта вось просто кансоль для вас. Каб убіць час у паездцы, асабліва калі вы не ў самалёце. Недзе пісаў, што ён звычайна не карыстаецца, ён карыстаецца, тыпу, ведаеш, там у чарге у паліклініцы пасядзець, ось, тыпу, пазаліпаць. Бо, напрыклад, той же самы Steam Deck, ну, ён так не працуе. Ён, курва, масіўны, блядь. Што б там не казалі пра... тую самую немагчымую партатыўнасць Steam Deck'у, не, ён не такі партатыўны, ён не такі зручны, як Nintendo Switch. Switch, bitch. Ну-ка, як гука ад лайтсейбера, Switch. Што за дадзены момант адбываецца скандал у амерыканскай прасторы зорак? Наконт P. Так. P. Diddy гэта адзін з такіх самых вядомых рэпераў
2000-х. Вось вам нечаканачка наконец. Да, ён быў кароч, чым ён быў, я так разумею, што ён быў не рэжысёрам, па-першае, чым ён праславіўся. Пі Дидзі гэта не аўтар хітоў. Пі Дидзі набываў правы на якісьці вельмі знакамітыя трэкі. Туды дапісваў, просто прапановваў нейкім вакалісткам просто спяваць іх. Вось, і там запісваў адзін, ведаеш, напрыканцы рэп-куплеты. Там было тыпу Пі Дидзі фіт, бла-бла-бла-бла-бла, і не ведаю, там не ведаю, Californication, умоўна. Не было трэка Californication, але амаль усе ягоныя трэкі, гэта тыя трэкі, якія ўжо былі вельмі знакамітыя дагэтуль. Вось, і па-першае, ён заўжды сябе вельмі дзіўна паводзіў, таму што калі там паглядзець на гісторыю біфаў розных рэпераў, а Пі Дидзі гэта першапачаткова рэпер, вось, яго там дзісіў Eminem і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, яго вінаваціць у педафіліі. Па-першае, яго дома, калі затрымлівалі, ёсць відэа, у яго дома стаіць, я не ведаю, там... Я бачу пра лубрикант для дзяцей. Да, і там стаіць, там, тыпу, не ведаю, 30 000 бутэлек, ці колік, просто там, блядь, просто сцены пабудаваныя з гэтага лубриканту. Можа, ён просто, не ведаю, горкі любіць. Не, там такая фішка, што гэта лубрикант, які выкарыстоўваецца, у гэты лубрикант дадаюць экстазі. І тыпу яго выкарыстоўваюць, каб людзей аб'ёбываць незаўважна. Таму што ён вельмі добра прапітваецца праз слізістую, калі ты дадаеш туды MDMA, то атрымліваецца, што ў чалавека пачынаецца эйфарыя. Мне падаецца, нас заблокуюць за гэты выпуск. Кароч, сітуацыя вельмі дзіўная, але больш дзіўна тое, што вельмі шмат зорак пасля затрымання Пі Дидзі пачысцілі свае інстаграмы, пачысцілі свае твітары і гэтак далей. І тыпу не проста пачысцілі нейкія твіты, а там, напрыклад, Бейонсе, Джей-Зі, кажу, што Бейонсе неяк вельмі моцна сувязана з ім. Да, яны вельмі моцна пратаўкнуў. Адны з найлепшых сяброў, у тым-то і праблема. Вось, і гэтыя людзі зараз пачысцілі, у іх там было там умоўна 3000 пастоў у інстаграме, а зараз 0. І яны усе зніклі адначасова, і ніхто не разумее, што адбываецца. Вось, і там ёсць даволі жахлівая гісторыя, таму што калі Джасціну Біберу было 15 год, Пі Дидзі яму прапаноўваў прыехаць запісаць трэк, і яны на 48 гадзін запіраліся ў яго ў доме, і яны разам пісалі трэк. Кароч, некая просто неверагодная сітуацыя. Я дакладна не памятаю, можаце загугліць гісторыю. Існаваў гурт Lost Prophets, мне здаецца, ён клікаўся. Ён быў вельмі вядомы, гэта рок-гурт, які граў такое альтэрнатыўнае музло 2000-х. У іх там таксама арыштавалі вакаліста за педафілію. Вось, яму там далі 20 з хуем год таксама турмы. І гэта вельмі падобная нейкая гісторыя на гэтую. І здаецца, што Пі Дидзі там нішто яму зараз не дапаможа, ніякія адвакаты, нічога. Там кажуць, што ён амаль не з забойствамі сувязаны. Так, там тыпу зараз... Нават Майкл Джексон. Зараз, вось гэта падобная гісторыя, як памятаеш пра востраў. Быў нейкі чувак, які на востраў вазіў там розных. Да, вось не памятаю, як вылецела з башкі. Ну вось, кароч, нешта, і там яшчэ наверх гэты прэзідэнт Амерыкі зволіў там праз вотам недавера мэра Нью-Йорка, таму што ён вельмі там піздос, які блізкі сябр гэтаму Пі Дидзі, і за некалькі дзён да арышта Пі Дидзі ён яму падараваў, ты ведаеш, у Амерыкі ёсць гэтая традыцыя дараваць ключы ад горада. Ён яму падараваў ключ ад Нью-Йорка. Вось. Кароч, нейкі жах. Цікава. І прычым самае, што жахлівае, чувак піздос, які багаты. Тыпу, у яго прям $1 мільёнаў. Ён можа проста адкупіцца. У яго выпадку і з тым скандалам, які пачаўся, хутчэй за ўсё не. Хутчэй за ўсё ён ад'едзе. Тады цудоўна, педафілы павінны пакутаваць. Ну, то я таксама так лічу. Ніякіх спачуванняў, ніякаму. Існуе же гэтая тэма, вось, тыпу, ты ведаеш, што з лібералізмом таксама можна перагнуць вельмі моцна. І існуе аграменны рух наконт таго, што педафілія з'яўляецца часткай сексуальнай нормы, як тыпу гэта не з'яўляецца сексуальным разладам, што не, гэта не норма. Што тыпу гэта трэба прызнаваць як, напрыклад, гомасексуалізм, але не.
Вось там просто ёсць такая рэч, як актыўная згода. Калі чалавек дае актыўную згоду, не дае актыўную згоду. Ну, 16 год, добра. Калі ён дае згоду, добра. Іх жа не цікавіць, блядь, 16-гадовыя. Іх Ну, цікавіць 8. Кароч, ладно, не вельмі добра, блядь, сканчаць так выпуск. Вось, калі ён насамрэч вінаваты, то няхай вось па амерыканскім законам, да, яму могуць уебаць 600 год турмы. Мне здаецца, што ў Нью-Йорке няма смяротнага пакарання, але, ну, тады ці што сядзе. Вось, ну, гэта пиздос, канешне. Хай сядзіць сабе. Да. Так, ладно, давай гэта на нармальнай пазітыўнай ноце, там спасылкі ў каментарах. Калі падкаст выйдзе, невядома, магчыма, мы яго выпусцім праз 5 тыдняў, калі ў нас будзе паменш працы. Да, дзякуй за мову. Што яшчэ дадаць? Дзякуй, што яшчэ тут сядзіце з намі. Дзякуй, што жывыя.